А ці ведаеце вы, што слынны беларускі пісьменнік Васіль Быкаў прыязджаў у Гомель у складаным 1994 годзе і сабраў у горадзе тысячы людзей. І гэта ў той час, калі пагаворвалі, што Гомель самы прарасійскі горад, бо падтрымаў на тагачасных выбарах Лукашэнку. Сёлета Васілю Быкаву 100 год. А мы прыгадваем, як у ліхія 90-е Гомель сустракаў класіка беларускай літаратуры. Арганізацыяй сустрэчы з пісьменнікам займаўся Алесь Карніенка, які на той час з'яўляўся кіраўніком гомельскага філіялу Беларускага народнага фронту. Тады яшчэ маладзён ён з энтузіязмам узяўся за справу, каб развеяць стэрэатып пра самы прарасійскі горад. І ў яго ўсё атрымалася. Гэта быў апошні візіт Пазняка ў Гомель, самы масавы і першы і апошні візіт Быкава. БНФ, бо такое здарылася пасля выбараў у 94-м прэзідэнцкіх. Я дзесьці праз месяц мяне бралі амаль самага маладога ў гомельскім БНФе, абралі старшынём гомельскай гарадской арганізацыі, і я паспеў перад тым, як мяне забралі ў войска праз некалькі месяцаў, арганізаваць самы, напэўна, шыкоўны, самы масавы візіт Пазняка, Быкава і Барадуліна ў горад Гомель. Мне падавалася, што наша арганізацыя БНФ, якая самая масавая была на той момант у Гомелі, на вачах просто развальвалася. І летам, калі трэба было арганізоўваць нейкія масавыя сустрэчы з Пазняком, з іншымі прадстаўнікамі, лідарамі апазіцыі, лідарамі БНФ, гэтага нічога не адбывалася. Рабілася гэта абы-як, і у нас там лёгкі пераварот адбыўся. Я там усіх падбухторваў узначаліць БНФ, а ніхто не хацеў, і ў выніку ўсе пхнулі мяне, старэйшыя таварышы. І я тады прапанаваў Менску, адразу кажу, давайте мы вам дакажам, што Гомель гэта... Бо мне даносілі такія, я чуў такія плёткі, чуткі, што ў Менску, там у штабе БНФ лічылі, што Гомель такі прарасійскі, што гэта не таму, што кепска арганізаваны сустрэчы, а таму, што у нас такі прарасійскі горад, таму не ходзіць на Пазняка. Я ім сказаў, а я вам дакажу адваротна, што гэта зусім не так. У сувязі з арганізацыяй гэтага візіта я проста паездзіў тады трошачку па розных гарадках і пераканаўся, даволі лёгка з чыноўнікамі самага вышэйшага ўзроўня можна было сустрэцца, хаця ні пасведчання пры мне не было, і хлопчык такі 22-гадовы без вусовы барады прыходзіць і кажа, я там шэф гомельскага БНФа. Я б не паверыў, калі б я быў там старшынём райвыканкама якога-небудзь горада ў Гомельскай обласці, я б не паверыў. Але такі хлопец прыйшоў, і мне калі трэба, калі вам залю прадаставіць. І вось, і ўсё, і не трэба было ні грошы плаціць, нічога. Адным званочкам людзі званілі. І я тады апытваў, гэта адбывалася тады, калі Лукашенко ўжо паехаў усталёўваць сваю так званую слынную вертыкаль. І чыноўнікі, наколькі я зразумеў, ясна наўпрост яны мне гэтага не казалі, але так, ускосна можна было зразумець, што яны лічылі Александра Григорьевича нейкім часовым непаразуменнем. Што народ ачмурэў трошачку, пару месяцаў да гэтага, і прагаласаваў за гэта нешта, што не можа узначальваць краіну, што не можа быць нашым прэзідэнтам, і што будучыня за такімі сіламі, як Беларускі народны фронт, за дэмакратычная апазіцыя, і што годзік-два, і гэтага непаразумення не будзе, а будзе нармальная еўрапейская дзяржава. І не гледзячы на тое, што многія з іх не нарадзіліся ў Беларусі, яны гатовы былі будаваць гэтую дэмакратычную, незалежную Беларусь. Мы реально провели
самую шикоўную сустрэчу. Просто я просил, ну, что приедет Барадулін и Быкова, приехали, Пазняк захотел приехать с ними, ну и добра зрабіў, потому что атрымалася не горш, а можа и лепш, и атрымалася, что больше Пазняка у Гомель уже никто не пустил. Ніхто ему такое не здолеў арганізаваць. І тады я ўжо даведаўся, што Быкаў мне сказаў, што ў Гомелі быў, але на нейкім настаўніцкім мерапрыемстве яшчэ не як пісьменнік, а як настаўнік. І яны, конечно, все былі падуражаны. Барадулін, Быкаў і Пазняк, таму што раптам яны пабачылі тысячы людзей, якія ў розных месцах хочуць іх пабачыць. У гэты грамадска-палітычны цэнтр на Лангэ прыйшло, ну там увогуле змяшчаецца 1000 чалавек. Ва ўсіх праходах людзі стаялі, яшчэ і ў фае чалавек 300 стаяла. І сотні людзей записываліся ў БНФ тады. Калі я узял БНФ 150-асабовой организации, а отдал с несколькими сотнями заявок на уступ.